Один, два, три, один, два, три. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Салют, Яна. Ой, колиханка почалася. Пробачте, сябри, я вас не зауважила. Привітання усім. Ромал, танцуешь? Так, новий танець репетирую. Танец почакай, Яночка. У меня не проблема. Ой, Рися, що здарилося? Тобі потрібна допомога? Потребно. Ой, не потребно. Рися, ти зовсім мене заблитала. Дик потрібна тобі допомога чи ні? Ромал, я и сама заблыталася. Допомога потребна, але не мне. А кому? Моей сябровці. У яе есть молодшая сестричка. І що з їй здарилося? Яна не хоче йти у дитячий садок. Зовсім не хочу. Так, і батьки, і старейша сестричка розказують, як цікаво у садку. А малая не згаджається, і все. Увесь час просить, щоб її покинули дома. І плаче. Так, батькам становиться шкода дочку, і яна так і сидить дома. Ой, щиро кажучи, я спочатку сама не хотіла ходити у садок. Ромал, а чому? Тому що мені було страшновато. Напевно, усім малим страшновато щось робити упершиню. І як ти згодилася пойти у садок? Я познайомилася на дитячій пляцовці з дівчинкою. І вона розказала мені, як їй подобається ходити у садок, як там цікаво і весело. І тобі так само захотілося? Ага. Я домовилася з дівчинкою зустрітися у садку, і мені стало криху спокійній. Ромал, бо ти вже ведала, що у садку тебе чекає хтось знайомий. Так. Яночка, гэта геніально. Що? Дівчинці, яка не хоче йти у садок, треба розказати твою історію. Як ти спочатку боялася, а потім справилася со страхом, дякуючи новому знайомству. Думаєш, гэтага буде достатково? А ти лічиш ні? АБВГД, я вітаю усіх сябрів моє. Добрий вечір, Коска. Привітання. Про що цікаве розмовляєте? Ромал, вирішаємо проблему. Ого, у вас щось здарилося? Не хвалюйся, Коска, не у нас. Молодшая сестричка моей сябровки не хоче йти у дитячий садок. Ось ми придумуємо, як переупевнити дівчинку. Так, і що придумали? Я розказала, що мені допомогло знайомство з дівчинкою, яка уже ходила у мою групу. Але ми не ведаємо, ці хопить гэтага, каб малая пайшла у садок. Дзяўчынкі, зараз я вам штосьці раскажу, толькі гэта сакрэт. Ой, мне так подобаются секреты. Ромал, і мне. Уважливо слухаем тебе, Косочка. Спачатку я таксама не хацела ісці ў дзіцячы садок. Что, так само боялася? Я не веру. Ты, Коска, нічого не боишься. Я не баялася, просто мне было шкада разлучацца з маімі кніжкамі. Ой, успомнила. И мне шкода было покидать дома любимую ляльку. Я боялася, что яна будет сумовать без мяне. Думаю, усім деткам не хочется разлучаться с любимыми цацками. Дык вось, мне дазволілі кожны дзень прыносіць новую кніжку, і выхавательніца чытала яе мне і маім сябрам. А мне дозволили брать с собой мою сяброўку ляльку. Так само цудоўная прапанова. Думаю, малой у садку будзе спакайней з любімай цацкай ці кніжкай. А яшчэ мне расказалі, што жывёлы таксама наладжваюць дзіцячыя садкі для сваіх дзетак. Жывёлы? Так, вось, напрыклад, зубраняты увесь дзень знаходзяцца пад наглядам некалькіх выхавательніц зубрых. Вау, як цікава! У сурыкатаў таксама ёсць сапраўдныя садкі. Пакуль мамы здабываюць ежу, дзетак даглядаюць нянькі. Здорово! Ніколі не чула про садкі у жывёл. Ромал, усім бацькам трэба клапаціцца пра тое, каб у малых была ежа. Правільна, Рыся. Вось пінгвіны, напрыклад, пакуль дзіця крыху не падрасце, здабываюць ежу па чарзе, а малы знаходзіцца з адным з бацькоў. А калі пінгвіня становіцца больш дарослым? Яго аддаюць у дзіцячы садок у кампанію такіх жа малых.
І тоді ўжо абодва бацькі шукаюць корм адначасова. Малайцы, пінгвіны! Дзяўчынкі, а ведаеце, адкуль я ўсё гэта ведаю? У сваёй энцыклапедыі прачытала. Не-а, я даведалася ў дзіцячым садку. Румаў, сапраўды, у садку расказваюць столькі цікавага. І ёсць танцавальныя заняткі. І спартыўныя. А яшчэ можна памаляваць, пагуляць з сябрамі і даведацца шмат цікавага. Дзяўчынкі, гэта цудоўна. Я раскажу малой, якая не хоча хадзіць у дзіцячы садок, усё, што мы зараз узгадалі. І яна абавязкова захоча. Лепш за ўсё адвесці дзяўчынку на экскурсію ў садок. Упэўнена, ёй там спадабаецца. О, а давайте яшчэ спытаемся гледачоў. Сябры, а вам падабаецца хадзіць у садкі? Дзеткі кажуць вельмі, там цікава і весела, а яшчэ столькі сяброў. Вау, дзякуй усім! Думаю, што цяпер усе дзеткі, якія збіраюцца ў садок, але баяцца, забудуцца на свой страх. Вось і цудоўна, бо ўсё цікавей рабіць у вялікай кампаніі. Таму зараз усёй нашай вялікай калыханачнай кампаніі давайте глядзець мультфільм. Румаў, глядзім, сябры! А зараз час рыхтавацца да сну. Чысцім зубкі, мыем тварыкі. А потым адпраўляемся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Румаў! Цікавых сноў! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.